Тысячи страниц вдохновения малой родины. В секторе краеведения Центральной городской библиотеки открылась книжная выставка путешествия «Пинчина. Край наш Полесский». Редкие этнографические издания, фотоальбомы разных лет, туристические путеводители отражают многовековую и самобытную историю Полесья и здешних традиций, а также современный облик. Раритетными экспонатами зачиталась и наша съемочная группа. Полешуки, ось это відомий фотоздимок, часто где можно увидеть. Хаты чаротовые, селянская хата, ось, вечера, дети, колыски. Бог не покине Полесся, бо тут шануюць заповед. Читаем на сторонках одного з выданняў полесских этнографов. Новая книжная экспозиция у Центральной городской библиотеки зацікавіць усіх, кому неабыякавы свои карані, вытокі, традиции и культура народа. Выстава «Пінщина. Край наш Полесский» – уникальная магчимость зазірнуць у гістарычнае мінулае. То это выстава подорожжа, якая дае нам магчымасць і нашим чытачам, жыхарам нашого города акунуцца праз старонкі кнігі у тыя далёкія часы нашого города. Нездарма гэта выстава нас працуе на базе сектора краязнавства. Гэта толькі невялічкая час кніг, якая дае магчымасць пазнаёміцца з нашай палескай зямлёй. Прайсціся па землях дрыгавічоў у пачатку 20-го стагоддзя, паглядзець у вочы тыповых палешукоў, падтрымаць размову на палескім дыялекце. Канцэптуальныя фотаальбомы, энцыклапедычныя выданні нібыта зацягваюць у нейкі літаратурны перформанс. Аўтарамі выступаюць творцы, лёс якіх так ці інакш знітаваны з Палесем. Сярод іх амерыканка Луіза Бойт ці ўраджэнка вёскі Парахонск Соф'я Хамянтоўская. Сярод сучасных аўтараў – жыхароў Пінск, Татьяна Хвагіна і Павел Куніцкі. Выставу ладзіць сектор краязнаўства. Адзіны на Брэшчыні, ён існуе на базе бібліятэкі вось ужо 28 гадоў, з 7 лютага 1993 года. Кніжная экспазіцыя будзе працаваць да 27 лютага.